Вершы пра самую страшную чарнобыльскую трагедыю, якая выпала на долю перш за ўсё нас, беларусаў, якія не завінілі аварыі на ЧАЭС, а несём на сабе і ў сабе увесь цяжар чужых памылак і грахоў. Чытае аўтар Ніна Аксёнчык. Я. Вершы гучаць на фоне фота фрагмента маёй карціны «Беларуская чарнобыльская Мадонна». Чарнобыльскі этнацыд. Пра гэта не пішуць паэты выбітныя, згодзя. І радыё прамаўчала. Як радыяцыяй у 1986 годзе Масква Беларусь засыпала. Смяротныя хмары з цэзіем, стронцыем на Магілеў і Гомель, на дзетак малых, на цяжарных жанчын. Самы страшэнны ў свеце злачын, страшней, чым Цімур або Кромвель. А свет, як заўжды, прамаўчаў этнацыд. Быццам сэрцы людзей з камянёў ці халодныя сталі. Толькі зязюлечкі ціха плакалі, ды ластавачкі крычалі. Карціна «Новая Мунка» радыяцыя смерць напісала. Расце на поўдні Беларусі новы лес. Лес крыжоў, што яшчэ чалавецтва не знала. У чарнобыльскай зоне. У чарнобыльскай зоне хаце, як старэнькай пакінутай маці, дзверы забілі цвікамі, каб крычаць не магла ад гора, а вокны дошкамі пазабівалі, каб бачыць яна не магла гарору. Як дзікім чартапалохам двор зарос, агарод быльнягом буяе, як чарнобыльскі вецер здзічэлы ваўкамі па краі гуляе, як святыя крыніцы ўсе атрутнымі сталі у стронцыі брудзя, і як свечкі бажніцы смяротным полымем чорным свецяцца людзі. Палессе родная, жыві. Палессе родная, любоў моя і боль. Адны ў нас з табой сны і раны. З якіх грахоў на іх апала соль такой бяды вякамі нечуванай? Не абмінула роспачы трывог пакрыўджанага стомленага веку, нібы закляцце кінуты парог глядзіць услед жывому чалавеку. А маці хойніцкім ці брагінскім наўрад малітвамі аплакаць невяртанне. Тут нават снегу чысты белапад балюча адгукнецца расставаннем, што раніць цела, а найперш душу трывогамі неведамага лёсу. Той боль нямы і я в сабе нашу, не давяраючы слязам нябёсаў. А боль уся мацнее в грудях, бо рушыцца з прадвечных звёнаў повязь. Заўжды святыя хлеб, вада жыцця, атрутаю сягоння кроў напояць. Чыя ж віна, што мой касмічны век яшчэ не знае ад хлусні збавення, і радыяцыя, як непахісны здзек пра страты чалавечага сумлення. А ступішся сумленнем незнарок, ты, чалавек, песняр красы зямное, ад радыяцыі да смерці крок, і кане ў нябыт усё жывое. А ты, уладар мільёнаў лёсаў, Бог, свой лёс ад чалавецтва не адымеш, і тое, што сягоння не збярог, сваім нашчадкам попелам пакінеш. Прыйдзеш у зону, карнік і суддзя, жывая смерць табе тут усміхнецца, небачная яна тваё дзіця, в тваіх грудзях рэнтгенам адгукнецца. Зямля Палесся, матчына зямля, жуда сілу любові не астудзіць, ад вернага сыновага цяпла я веру, жыць маё Палессе. Будзе. Успрыманне маладымі чэхамі беларускай чарнобыльскай бяды. Выкладаю ў моўным інстытуце ІПКА, вучу дарослых, паспяховых, перспектыўных, маладых. І, кажучы пра Пушкіна, расійскія бяскрайнія прасторы, кажу, вядома ж, пра Чарнобыль, беларускую славянскую бяду. Маўчаць маркотныя мае студэнты, ані пытання, ані слязінкі спачування у адказ. Назаўтра мне дырэктар інстытута: «Вы звольнены. Паскардзіліся на вас студэнты, што кажаце пра нейкую трагедыю, не хочуць чуць яны такое і мець выкладчыкаў такіх». Такое ўжо яно, славянскае братэрства. О, зорка шчасця ў небе Беларусі! О, зорка шчасця ў небе Беларусі! Слязой упала, сонца ўкрыў кажан, і быццам Богу краю я малюся, пакінутым магіла і крыжам. Твайму дакору з часу Рагвалода, як на ручнік лягла крывёй ніць. Як Хрыстос, распяты лёс народа, прад вечнасцю крыжованы стаіць.